Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё Марыя Вайтовіш. І ў нас у гасцях сёння палітык Анатоль Лябедзька. Вітаю вас, спадар Анатоль. Вітаю вас і гледачоў. 31 год перамоваў з Лукашэнкам. Дзе вынікі? Так гучыць тэма нашага сённяшняга эфіру. Паразмаўляем пра гэтую дыктатуру, якая цягнецца ўжо столькі гадоў. Ці былі спробы нейкіх перамоваў? Да чаго яны прыводзілі. Таксама паразмаўляем пра будучую канферэнцыю Новай Беларусі, якая пройдзе ў жніўні ў Варшаве. І падумаем пра што і якія тэмы там трэба падымаць, каб гэта было не проста чарговы нейкі івент, які не прынясе ніякага плёну, а крок наперад. Я заклікаю вас задаваць свае пытанні, будьце актыўнымі, калі ласка, у нашым чаце пад гэтым эфіры. Канешне, калі для вас гэта бяспечна, пакідайце каментары. Мы пачынаем. Спадар Анатоль, перш чым пачаць размаўляць пра нашу такую асноўную тэму, так, пра што мы сёння дамаўляліся з вами паразмаўляць, я паспрабую неяк так трохі акуратна так запытацца ў вас пра прыватнае. Зусім нядаўна вы заявілі, што гатовы паехаць у Беларусь і сесці ў турму замест свайго сына Арцёма. Вось. Ці гэта быў такі эмацыйны крык, не ведаю, ці гэта ўсё ж такі такое узважнае рашэнне, якое вы ў сябе прынялі? Давайте, каб было комфортно і мне, і вам, ад пачатку дамовімся, што калі мы гаворым пра парламенцкую састаўляючую альбо пазітыўную альтэрнатыву, то я тут выступаю як дарадца Светланы Ціхановскай. Пра ўсё астатняе я гавару альбо як дырэктар Цэнтра еўрапейскі дыялог, альбо, як кажа ваш калега, чалавек-будзільнік. Добра. Ведаеце, што датычна майго сына, канешне, гэта эмоцыя. Гэта эмоцыя, але яна такая прадуманая і свядомая. Мяне крышку ўжо заводзіць вось гэтыя вельмі доўгія, размытыя, без берагоў размовы пра палітвязняў. У нас раптам усе сталі экспертамі, і чым далей, тым больш я бачу, што гэтая тэма паглыбляецца, што яна пераходзіць на такое супрацьстаянне, і бачу, што вынікі гэта могуць быць дрэнныя. Таму вот такая рэфлексія мая, што калі людзі, якія маюць магчымасць уплыву 0,0 на сітуацыю, але робяць нейкія высновы, якія павінны стаць для кагосьці незразумелага планам дзеяння, то гэта ўжо, відаць, залішне. Трэба гэтую дыскусію, як мінімум, каб яна сышла ў нейкія берагі і каб яна была больш адказная. Але я пацвярджаю, што для беларускага рэжыма няма такого паняцця, як чалавечнасць, як гуманнасць. Яны дзейнічаюць рэальна як такія палітычныя жывёліны, толькі мераюць гэта нейкімі паказчыкамі свайго асабістага камфорта. Мне чамусьці падаецца, што гэта адно з немногіх, што магло б зацікавіць рэжым, б абмяняць кагосьці на кагосьці. Вось гэта так цынічна для іх, прагматычна, але гэта іх стыль паводзінаў і іх разуменне палітыкі. Таму, калі б была такая ідэя, такая прапанова, то я б гатовы быць сярод гэтых людзей, якія б гатовы пайсці ў гэта логава. Гавару пра гэта адказна, таму што маю досвед шматлікіх адсідак, ведаю, што гэта такая сістэма. Падаецца, што магу, калі не ўсё там, то амаль усё вытрымаць. Але час пакажа. Для мяне самае галоўнае, каб людзі, якія зараз у турмах выйшлі на волю, натуральна, што мой сын, яны ўсе не вінаватыя, а другое, каб не было у нас падстаў для такой размовы ў будучым. Гэта азначае, што не павінна быць навогул палітвязняў у Беларусі. Дзякуй вялікі. Вы таксама заявілі пра тое, што гатовы на такі крок, калі Лукашенка выпусціць з турам хаця б палову, так, усіх палітвязняў, якія там сёння сядзяць. Па-першае,
Ну гэта я так разумею, што гэта гучыць як і чалавечы такі палітычны жэст найвышэйшага ўзроўню, але ці рэальна, што рэжым пагодзіцца на такі абмен і што гэта значыць увогуле для лёсу палітвязняў? Ну, глядзіце, на мой погляд, падаўляючая большасць, якія сёння ў турмах, у калоніях, у СІЗА, не прадстаўляюць абсалютна аніякай пагрозы для рэжыма, б, што яны і не прадстаўляюць нейкай вялікай карысці для рэжыма. Наадварот, дзяржава толькі губляе, таму што абсалютная большасць гэтых людзей, яны у любой іншай краіне, напрыклад, у Польшы, Літве, у Нямецчыне, урады і ўлада малілася б на гэтых людзей. Таму што яны мелі працу, яны плацілі падаткі, яны выконвалі законы, нават тыя, якія былі ў Беларусі, яны далёкія ад нейкіх стандартаў. Таму трымаць гэтых людзей няма ніякага сэнсу. А для нейкіх такіх сваіх мярзотных гразных гульняў дастаткова мець нейкі спісак мярзотнікаў, якія нервуюць беларускі рэжым, але да якіх не могуць дацягнуцца руками беларускіх там спецслужбаў. Самае лепшае, што могуць зрабіць, там кінуць пластикавы нейкі прадмет у бок гэтага апазіцыянера. Вось тут для таго, каб размаўляць, шантажаваць, там матываваць там захад і ўсіх астатніх, дастаткова там дзесятка другога людзей, якіх трымаць у вязніцах. Таму я заходжу не з таго, што я там разлічваю на нейкую там разуменне сітуацыі беларускага рэжыма, на іх чалавечнасць, просто на прагматызм. Вот такі баш на баш. Гэта для іх будзе танней, гэта таксама зніме нейкі градус унутры краіны, таму што не патлумачыць ні адзін беларускі прапагандыст, дзеля чаго яны трымаюць, напрыклад, там больш за сотню людзей, якія данацілі. Донат сёння ў тых жа краінах, якія я пералічыў, гэта міласэрнасць. Это чалавек, які здольны дапамагаць іншаму. А гэтыя людзі ў нас сядзяць у турме. Якая тут логіка? Таму, там латушка для іх, уяўляе нейкую цікавасць. Я думаю, што я там таксама магу быць у гэтай дзесятцы. Давайце гэтых людзей і трымайце, там, здзекуйце з іх. А астатніх, невінаватых, адпусціце ў сем'і. Няхай яны вернуцца да нармальнага чалавечага жыцця. Але гэта, такое пасланне, я не ведаю, як там могуць рэагаваць у Менску. Я тут звяртаюся больш, размаўляю сам з сабой, так скажам, але публічна. А была нейкая рэакцыя ўвогуле на ваше такое паведамленне, такую прапанову? Не ведаю, ці з боку дэмакратычных сілаў, ці раптам з боку рэжыму? З боку вялікай колькасці людзей гэта была, канешне, эмоцыя, і тут яна была розная, і спачуванні, падтрымка. Это быў цэлы клубок розных эмоцый. Што датычна рэжыма, тут рэакцыя была яшчэ крышку радней. Проста некалькі чалавек звярнуліся да мяне з інфармацыяй, што на іх па розных каналах, там праз сваякоў выйшлі супрацоўнікі беларускіх спецслужбаў з пэўнай цікавасцю да іх жыцця, і сярод прыярытэтаў гэтай цікавасці быў Анатоль Лябедзька. Пакуль вось такая рэфлексія. Спадар Анатолій, я вам прыватна вельмі спачуваю вашай сям'і, як і сем'ям усіх людзей, у якіх нехта сядзіць за кратамі і якія самі сядзяць. Ваш сын атрымаў 3,5 гады калоніі, так? Ён не прызнаў віны. Як вы вытрымліваеце гэта як бацька, калі ведаеце, што ён церпіць, па сутнасці, не за свой выбар? Я ўжо казаў, што сын не здзейсніў нічога супрацьзаконнага. Ён, як я разумею, калі бачу вось гэтыя кадры збітых людзей у вялікай колькасці, паступіў, як ён лічыць, як мусіць паступіць сумленны чалавек, дапамагчы, каб гэтых людзей вылечылі, каб яны сталі на ногі. І гэта не можа выклікаць нейкіх адмоўных рэфлексій нават у прыхільнікаў беларускага рэжыма. Калі ў іх застаецца нешта яшчэ чалавечае.
Канешне, мне шкада больш за ўсё, што яго дачурка Палінка, моя ўнучка, 1/3 свайго жыцця пражыла без бацькі. Пражыла без бацькі. Яна не адчувае цеплыню яго рук, ён не можа яе, вот зараз яна пойдзе ў школку, і ён не можа яе прывесці туды. Чаму, за што? Это просто ўжо маё звяртанне, я не ведаю, да каго тут звяртацца, да ўсевышняга, там, да каго, таму што гэта, падкрэсліваю, за межамі просто чалавечнасці. Калі вы хочаце змагацца са мной як з апанентам сістэмным, доўгатэрміновым таго, што вы робіце, ну змагайцеся, але майце хоць нейкія элементарныя уяўленні пра правілы гэтай гульні. Нельга так рабіць ні ў адносінах ні да мяне, ні да іншых, хто не першы год, там, дзесяцігоддзямі змагаецца супраць таго, каб бачыць Беларусь іншай. Гэта таксама наша права, але там можа быць змаганне. Там вы можете выкарыстоўваць, нешта можа з-за таго, што я не прымаю як сродак змагання. Таму, канешне, па-чалавечаму мне балюча, непрыемна, але я думаю, што ёсць нейкі бумеранг, і ён вернецца да ўсіх тых, хто фальсіфікаваў гэтыя справы, хто арыштоўваў нашых дзяцей, нашых родных і блізкіх, хто зрабіў так, што бацькі не маюць магчымасць гадаваць сваіх дзяцей, а дзеці адлучаны ад бацькоўскай цеплыні. Гэта вернецца, і гэта не толькі мая асабістая гісторыя, гэта, на вялікі жаль, тысячы лёсаў чалавечых. Я просто звяртаюся да тых чыноўнікаў, якія, магчыма, нас пабачаць, паслухаюць. Просто падумайце. Павінны быць чырвоныя сцяжкі. Мы не павінны змагацца вось такімі сродкамі, што мы зараз бачым у Беларусі. Дзякуй вялікі за такую шчырасць. У мяне апошняе пытанне па гэтай далікатнай тэме. Спадар Лябедзька, спадар Анатоль, вось шмат людзей, шмат беларусаў пасля пратэсту 20-го года, калі сваякоў саджалі там за краты, трапілі за краты, калі людзі ўжо перасядзелі там, да, ёсць такія людзі, якія сталі больш асцярожнымі. Ёсць людзі, якія перасталі пісаць нешта ў соцсеткі, такіх людзей тысячы. Так, таму што мы ўсе разумеем, якім можа стаць вынік. Такое пытанне, якое ўсе многія баяцца задаваць, але якое гучыць у галовах. Ці не было моманту, калі вы казалі сабе, можа, варта было б згарнуць актыўнасць, каб абараніць сям'ю? Ведаеце, гэта пытанне не да мяне і не пра мяне. У мяне ўжо больш за 30 гадоў знаходжання ў апазіцыі і змаганні. І ёсць тут усё. Былі палітычныя памылкі, за якія мяне крытыкуюць. Але разам з тым, калі ў цэлым браць, то мне вось за тое, што я рабіў цягам гэтых 30 гадоў, там за 99% зробленага, мне не сорамна. У мяне ёсць свядомы выбар. Я прыйшоў, можа, крышку і выпадкова ў палітыку, як і многія з нас у 28 гадоў, але гэта стала сэнсам майго жыцця, і да 2018 года я быў у палітыцы вельмі актыўным, і толькі у 18 годзе я сышоў з пасады кіраўніка адной з вядучых палітычных партый, і, шчыра кажучы, думаў, што я зыходжу такі палітычны нейкі спакой. Я буду займацца іншымі справамі, там, адукацыйнымі, зарэгістраваў цэнтр еўрапейскі дыялог, але не атрымалася. Не атрымалася менавіта якраз за пэўных падзеяў, якія акунуўся я сам, і апынулася і мая сям'я, і ўсе астатнія. Што я магу параіць іншым? Канешне, кожны мусіць сам рабіць свой выбар. Свой выбар мусіць зрабіць. У мяне ёсць тое, што я называю такім запаветам бацькі, які заўсёды мяне падтрымоўваў. Яго ўжо няма разам з намі,
але ён мяне падтрымоўваў самыя цяжкія часы, калі я праходзіў праз гэтыя судзілішчы, а ў мяне было больш за 60 толькі судовых працэсаў. А кожны раз гэта, канешне, стрэс для маіх родных і блізкіх, але яго падтрымка, яго плячо былі заўсёды побач. І ён гаварыў: сын, не здавайся, калі ты перакананы ў тым, што ты робіш правільна, рабі гэта і ідзі да канца. Таму гэта не пра мяне, але, канешне, ёсць абсалютна іншыя кейсы, іншыя лёсы, іншыя сітуацыі, і я кажу людзям: паступайце так, як падказвае вам, па-першае, ваша сэрца. І я вельмі шчыра зычу, каб у вас быў ваш моцны тыл, каб ваши родныя і блізкія вас падтрымоўвалі, бо калі вы па розныя бакі барыкад, вот гэта трагедыя, гэта самае цяжкае для тых, хто займаецца ў палітыцы, але не мае падтрымкі сваіх сям'і, сваіх родных і блізкіх. Таму вот это маё другое такое пажаданне: калі у вас вот ёсць і жаданне займацца палітыкай, ёсць падтрымка родных, блізкіх, якія вас падтрымоўваюць, то рабіце гэтую справу. Яна цяжкая, яна не проста. Я разумею псіхалагічна многіх, хто ў 20-м годзе выйшаў на вуліцу, хто там скептычна глядзеў у бок старой апазіцыі і гаварыў, што вы не ведалі, што рабіць, а мы вот выйшлі, мы зараз за некалькі тыдняў тут зробім новую Беларусь. Не атрымалася. Дыктатуры больш моцныя, аказваецца, чым мы думаем. Таму давайте просто больш падтрымліваць адзін аднаго. Давайте не будем забываць пра вот гэтыя берагі, якія казаў, якіх не існуе для ўлады. Для нас, людзей, якія хочуць будаваць новую Беларусь, яны павінны быць. Таму больш спагадлівасці, спачування адзін аднаму, падтрымкі адзін аднаму, і тады нам будзе лягчэй пераносіць тыя праблемы, з якімі мы сутыкаемся. Дзякую вам вялікі за гэтую размову і за гэтыя словы. Спадар Анатоль, 31 год дыктатуры. Ці былі за гэты час нейкія рэальныя перамовы з рэжымам, а не імітацыі нейкага дыялогу? Давайте, можа, трошкі ўзгадаем, паразмаўляем на гэтую тэму. Сёння беларусы дзеляцца на такія, не ведаю, лагеры, так, за тыя, хто за перамовы з рэжымам, так, тыя, хто супраць, што трэба ціснуць там далей. Вось некаторыя эксперты называюць гэты канфлікт, канешне, штучным. Вось што думаеце самі вы? І вось давайте пра гэты доўгі тэрмін 31 год. Добрае пытанне. Я думаю, на яго варта патраціць час і эфір. Таму я, напрыклад, чую, што зараз ідуць перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам на нейкім афіцыйным узроўні, то гэта выклікае ў мяне усмешку. Нема ніякіх перамоваў. І тут пытанне, на пачатку тэрміналогіі. Калі мы гаворым пра класічныя перамовы, то павінны быць суб'екты, удзельнікі перамоўнага працэса. Яны павінны быць зафіксаваныя. Па-другое, павінна быць павестка дня, тое, што абмяркоўваецца, і тыя пытанні, па якіх трэба прыйсці да нейкага выніку. І па-трэцяе, фіксуюцца удзельнікі перамоўнага працэса. Гэта тыя людзі, якія маюць афіцыйны мандат на тое, каб весці гэтыя перамовы. Вось, калі мы гаворым пра беларуска-амерыканскія стасункі, я маю на ўвазе рэжым і афіцыйны Вашынгтон, то нічога гэтага няма. Так, я прызнаю, што там ёсць камунікацыі, каналы камунікацыі, і мы бачым гэта візуальна ў інфармацыйнай прасторы, але таго, што называецца класічнымі перамовамі, гэтага няма. І цяпер другая частка. Ці было гэта калісьці ў нашай гісторыі? Я быў якраз удзельнікам сапраўдных перамоваў паміж рэжымам і апазіцыяй. Узгадаю на пачатку ўсё ж такі 1997 год. Гэта была першая спроба арганізаваць перамовы, прычым паміж прадстаўнікамі беларускіх уладаў рэжыма і прадстаўнікамі апазіцыі. І тады была сфармавана павестка дня, гэта змены ў Канстытуцыі, і былі перамоўшчыкі. З боку рэжыма гэта тагачасны міністр замежных спраў Антанович, гэта намеснік кіраўніка адміністрацыі Пашкевіч, якому зараз вітанне, ён у Амерыцы, і Михаил Падгайны, які на той час быў кіраўніком аднаго з управлення. Вот гэта быў
тыя людзі, якія вялі перамовы ад Лукашэнкі. А з нашага боку гэта былі суб'ектам быў Верховны Савет, і у дэлегацыю увайшлі Геннадзь Карпенко, светлай памяці, тагачасны віцэ-спікер парламента, таксама Краўчанка, які ачальваў камісію па міжнародных пытаннях, і Мечыслаў Грыб, які паставіў свой подпіс у 94 годзе пад праектам, пад Канстытуцыяй. І вось было некалькі раундаў сустрэчаў, перамоваў, але яны не завершыліся нічым. Адзіны бадай вынік, які я магу зараз узгадаць, гэта тое, што Краўчанка вярнуўся ў Міністэрства замежных спраў, дзе ён быў міністрам, і ў пасадзе амбасадара Беларусі ў Японіі паехаў у камандыроўку. Гэта такі вынік вот гэтых перамоваў. А вось другая спроба, яна была больш паспяховая. Гэта перамовы пры пасярэдніцтве кансультатыўна-наглядальнай групы, якую ачальваў спадар Вік, прадстаўнік Нямецчыны. І тады бакі перамоваў, гэта быў рэжым беларускі, і былі прадстаўнікі апазіцыйных палітычных партый, у тым ліку і я, і Станіслав Шушкевіч, і Мікола Статкевіч. Гэта былі палітычныя партыі. І тады таксама была зафіксавана павестка. Гэта доступ апазіцыі да дзяржаўных мас-медыя, а другі пункт – гэта правядзенне выбараў па стандартах АБСЕ. І тады былі таксама тыя людзі, якія мелі мандат ад партыі і ад рэжыма, і, ну так скажем, абменьваліся по вот этих двух пунктах інфармацыі, якая там рыхтавалася абодвумі бакамі. І я скажу, што у чым быў вынік. Вынік быў у тым, што быў падрыхтаваны дакумент, доступ апазіцыі да дзяржаўных мас-медыя. Гэта гучыць фантастычна, але там было напісана, колькі хвілінаў на беларускай тэлевізіі мы атрымоўваем. Колькі радкоў у савецкай Беларусі зафіксавана за нами, каб гэта публікавалася. Быў вызначаны нават механізм, калі ўзнікаюць непаразуменні, то была стваралася рада, якая разглядала гэтыя спрэчныя пытанні. І гэта было. І гэта было больш таго парафіравана. З боку улады гэта адзін з памочнікаў Лукашэнкі, Сазонаў, паставіў свой подпіс, а ад нас Міхась Пастухоў, былы чалец Канстытуцыйнага суда. То бок гэта вось было на паперы. І было яшчэ выдана распараджэнне Лукашэнкам аб пачатку перамоваў па выбарах, і ён сфармаваў ад свайго боку працоўную групу, у якой увайшлі, падаецца, 4 ці 5 намеснікаў міністраў. Ну, а вот зараз як з гэтым усім быць? Тут келіх ці стакан напалову поўны ці пусты. З аднаго боку, калі некаторыя кажуць, што немагчыма, каб рэжым сеў за стол перамоваў з апазіцыяй, я кажу, глядзіце на 97 і на 99 год. Гэта было рэальнасцю. І тады сітуацыя Лукашэнка, яго ўнутры краіны і за межамі была больш устойлівай, чым сёння. З другога боку, для тых, хто лічыць, што келіх напалову пусты, гэта завершылася нічым. Атрымаў з гэтыя дывідэнды толькі Лукашэнка. Ён паехаў на стамбульскі саміт АБСЕ, і там нават паставіў свой подпіс пад адным дакументам, які ў 2000 годзе ён проста дэзаваяваў. Ён адказаўся ад працягу перамоў і сказаў, што будзе ладзіць вялікі шырокі дыялог, вот у гэтым адрозненні ад перамоў з усімі, і гэта азначала, што завяршэнне гэтага перамоўнага працэса. І агучу тое, што, відаць, ніколі яшчэ не агучвалася ў мас-медыя. Вось это зараз я ў роздуме. Мне падаецца, што Лукашэнка тады пайшоў на гэтыя рэальныя перамовы яшчэ і таму, што ў іх ужо ў планах быў запуск так званага эскадрона смерці. Я нагадаю, што ў 99 годзе быў не толькі пачатак перамоўнага працэса, але скраданне і забойства, гэта стала крышку пазней вядомым, Ганчара, Захаранкі, Красоўскага. І, магчыма, гэта быў запуск вот гэтага працэса для таго, каб змікшаваць, зменшыць вось вастрыню рэфлексіі ўнутры краіны і за межамі на тое, што Лукашэнка скрадае сваіх палітычных апанентаў. Вось такі доўгі адказ, але я думаю, што гэта вельмі важна, таму што час ідзе, бяжыць, і мы забываемся тое, што было ў рэальнасці, і наколькі гэта можа быць выкарыстана зараз, і да чаго гэта можа прывесці сёння.
Дзякуй вялікі. Час сапраўды ляціць. Якія самыя балючыя памылкі апазіцыі ў спробах наладзіць кантакт з уладай вось вы маглі бы пералічыць? Я не ведаю, з мінулага ці ўжо вось калі мы ўжо кажам пра цяперашні час, што адбываецца сёння? Ну, я не бачу нейкіх таких незваротных крокаў ад прадстаўнікоў апазіцыі па наладжванню нейкіх камунікацый. Тут былі самыя розныя ініцыятывы. І вот тыя з нейкім адносным поспехам, што яны былі у фармаце перамоў, я нагадаў, 97-й там і 99-й год, былі і іншыя ініцыятывы. Там многія асобныя палітычныя структуры звярталіся там да рэжыма спробай там пачаць дыялог. Я сам да адной такой ініцыятывы спрычыніўся яшчэ ў 94-м годзе, каб наладзіць такі перманентны працэс там дыялога паміж апанентамі улады і самой уладай. Падкрэслю, гэта было ў 94-м годзе, яшчэ светлай памяці Майсценя да гэтага далучыўся, Ганчарык як кіраўнік прафсаюзу, і Лукашенко падпісаў такое распараджэнне аб арганізацыі такога дыялога. Але літаральна там за некалькі дзён да яго пачатку ён быў скасаваны. Я на сённяшні дзень так маю нейкую версію, чаму так адбылося, але ён не адбыўся. То бок былі розныя прапановы і ладзіць наўпрост дыялог, і перамоўны працэс, і не ладзіць нічога. За гэты час гэта было дзесяткі ініцыятыў. Таму я тут бачу праблему не ў апанентах рэжыма, а менавіта у пазіцыі улады. Для іх заўсёды галоўнай мэтай было утрымаць уладу. І незалежна якім чынам, хоць на могілках, хоць дзе, але улада павінна была застацца. І вот у гэтым якраз праблема, у гэтым тупік. На што б вы не разлічвалі, яны даходзяць да нейкай кропкі, і далей яны не ідуць, таму што гэта крокі, якія лішаюць іх улады. Ясна. Калі мы ўсё ж такі там кажам пра нейкія спробы ўсё ж такі дамовіцца пра нешта, так, без дыялогу, у прынцыпе, ніколі не будзе ніякага выніку, ўсё будзе ў падвешаным стане. Ці ёсць сёння нейкія суб'екты для перамоваў на баку рэжыму, акрамя самога Лукашэнкі? З кім яшчэ можна дамаўляцца? Не, там рашэнне прымае адна асоба. То бок нават нейкія іншыя чыноўнікі, так, якія, можа, трошкі больш лаяльныя ці пастаўленыя для таго, каб паказваць, што вось у нас ёсць і такія чыноўнікі, такія, вось як калісьці быў Макей, напрыклад, так, вось ён выконваў такую функцыю, каб збоку выглядала менавіта так, што у палітыкі ёсць нейкая лаяльнасць. Можа, сёння таксама нехта прыняў на сябе гэтую ролю? Прымае рашэнне выключна адна асоба. Адзінае, што, канешне, кантэкст вельмі важны. Таму што пасля 2020 года што змянілася ў кабінеце Лукашэнкі, калі ён праводзіў нарады? Можна было заўважыць, што тых, хто сядзеў за сталом, на 80-90% гэта людзі былі ў пагонах. То бок, Лукашенко рабіў стаўку на тых, дзякуючы каму ён захаваў уладу пасля 2020 года. Это быў не Макей, это былі сілавікі. І таму колькі гадоў фармавалі атачэнне Лукашенка, а гэта значыць і пэўныя наратывы, гэта людзі з сілавога блока. А зараз сітуацыя сапраўды крышку мяняецца. Яна мяняецца з прыходам той жа Пяткевіч, якую выклікалі з Амерыкі, і натуральна не для таго, каб проста гэты букет гэтых генеральскі разбавіць нечым іншым. Гэта для мяне сігнал, такі запыт на тое, што зараз мяняюцца задачы. Генеральная лінія — гэта захаваць уладу, але зараз патрэбна міжнародную супольнасць схіліць да таго, што старонка 2020 года перагорнута, і трэба вярнуць суб'ектнасць і легітымнасць Лукашэнку. Гэта стаяць як задачы. І для гэтага, натуральна, Карпенкоў абсалютна не падыходзіць. Для гэта патрэбна Пяткевіч, для гэта патрэбны іншыя. Таму у гэтых людзей ёсць больш часу, каб нешта сказаць, напісаць, данесці, таму што сам Лукашенко вымушаны паварачвацца ў іншы бок. І пад гэты
гэты запыт, там большая вес вось якраз тых людзей, хто ўжо не ў генеральскіх кітелях. Таму такі шанец зараз як бы крышку з'явіўся, але падкрэсліваю, ўсё гэта павінна працаваць на генеральную лінію, як утрымаць уладу вот гэтаму палітычнаму клану. У іх павестцы дня не значацца свабодныя сумленныя выбары. Для іх задача зараз перагарнуць старонку і вярнуць сабе міжнародную легітымнасць. Таму Лукашенко мушаны быў ісці вот на гэтыя контакты, камунікацыі, там піць гарэлку ці частаваць гарэлкай амерыканскіх чыноўнікаў. Я не выключаю, што ў бліжэйшы час будуць зроблены спробы, каб у Беларусь прыехалі журналісцкая супольнасць той жа Амерыкі з нейкіх топавых выданняў і каб Лукашенко ім нешта распавёў. Ён лічыць сябе вельмі моцным такім у такіх камунікацыях з медыа, але я думаю, што вось пасля прыезду палітыкаў, якія тут прыязджалі, Келах і астатнія, якраз сёння запыт вот на тых, хто фармуе грамадскую думку, ну, прыватнасці ў Амерыцы. Тут з Европай усё пакуль складана, тут ледніковы перыяд, тут холодна, а вот з Амерыкай, я думаю, што яны будуць працаваць у бліжэйшы час актыўна. Ну, гэта азначае, што і нам трэба працаваць. Калі мы ведаем, разумеем іх планы, то нам таксама ёсць што сказаць і прапанаваць тым же самым амерыканцам. Гаспадар Анатолію, вось шмат хто кажуць, што праца міжнароднай супольнасці, так, па ціску на Лукашенку, пад ціску, вось, які, пасля якога ён павінен усё ж такі выпусціць усіх палітвязняў, там, не ведаю, са сваімі нейкімі мэтамі, вось, з тым, пра што мы сёння размаўляем з вами, так, з тым, што там ён хоча там захаваць уладу, так, вярнуць сабе там гэтую лаяльнасць, так, там знізіць гэтыя санкцыі, так, але тым не менш, шмат хто кажа, што ціск ён такі незначныя. Што павінна адбыцца, каб усё ж такі міжнародная супольнасць сапраўды націснула на вызваленне палітвязняў менавіта на гэтую тэму? Давайте я на ваше пытанне адкажу больш шырока, таму што тут ёсць розныя адценні. Ну, вот глядзіце, зараз кейс палітвязняў стаў вельмі цікавым для беларускай улады. Чаму? Для іх, на мой погляд, гэта якраз шанец раскалоць апанентаў рэжыма. І па вялікаму рахунку, вось тыя, хто за санкцыі і хто за змякчэнне санкцый, паміж імі нейкіх такіх прынцыповых адрозненняў няма. Ну, глядзіце, па-першае, усе, у падаўляючай большасці, там 99% прызнаюць, што калі няма санкцый, няма інструменту, механізму ціску ці матывацыі на беларускі рэжым. А па-другое, усе кажуць, што ідэальна гэта спалучэнне і ціску, і магчымасцей перамоў. Тут адны могуць казаць, што там 70% ціску, там, а 30% за перамовы, ці наадварот, але гэта ўсё роўна адзін і той жа трэк. Сінергія і спалучэнне. Але разам з тым, вот я ўпершыню апошні час пачуў галасы, якія гавораць, не, давайте вяртаць Лукашенку па крышку, па крупіцах легітымнасць. Вось гэта абсалютна новае. І ўлада тут зацікаўлена, каб паміж аднымі і другімі спачатку была дыскусія, потым былі спрэчкі, а на выхадзе, каб была нянавісць. Гэта якраз венесуэльскі кейс. Вось хто хоча паглядзець, што адбылося ў Венесуэле якраз там у 2019 годзе, прааналізуйце, там якраз раскалолася апазіцыя па палітвязнях і санкцыях. Адны казалі, што санкцыі трэба здымаць, змякчаць, і Гуайдо якраз вот за гэта таксама тапіў. І на выхадзе яны раскалоліся. Мадура выпусціў нейкую колькасць палітвязняў, знялі санкцыі, потым ён вярнуў колькасць палітвязняў і ўсё засталося на нулявой азнацы. Таму я кажу, што вельмі важна нам, як першая умова, дабівацца, каб астанавілі рэпрэсіі. Астанавілі рэпрэсіі, бо калі я чую, напрыклад, Валеру Кавалеўска, з якім мы дыскутуем, ну, давайте возьмем яго формулу. Адпусцілі 105 там палітвязняў, знялі санкцыю адну. Окей, праз месяц яшчэ 105 выпусцілі, знялі яшчэ одну санкцыю. Праз год у нас будуць знятыя ўсе санкцыі і усе тыя, хто сёння ў турме, на волі.
Браво. Але давайте паглядзім на другі бок, на іншую статыстыку. Калі вызвалілі 105, 167 пасадзілі. І гэта азначае, што праз год санкцый няма, тыя 110 там чалавек, якія сядзелі на волі, але яшчэ 2000 новых знаходзяцца ў вязніцы. А мы не маем інструмента гэтых санкцый як уціска і матывацыі для Лукашенко. Таму мы, калі гаворым пра тое, што вызваляць палітвязняў і ўзамен здымаць санкцыі, мы гаворым перадумова астанавіць рэпрэсіі, каб тут была нулявая азнака. Тады ў гэтым ёсць сэнс. Калі рэпрэсіі не останавливаются, з'яўляюцца новыя вязні, то гэта сітуацыя тупік. І вот пра гэта вельмі важна сёння гаварыць і гэта разумець. І вось, напэўна, якраз гэтай тэмы мы перайдзем да нашага наступнага блоку эфіру. Гэта канферэнцыя «Новая Беларусь», якая пройдзе ў жніўні, ужо зусім хутка. Спадар Анатоль, што канкрэтна вы чакаеце ад гэтага мерапрыемства? Улічваючы стан, у якім беларускае грамадства да яго дажыла. Я чакаю мерапрыемства, у якім колькасць экстрэмістаў і тэрарыстаў на метр квадратны будзе найвышэйшая. Ну а калі не сур'ёзна, то так ужо сталася, што канферэнцыя «Новай Беларусі» гэта галоўная палітычная падзея года. Ну а тут нават не год, а 5 гадоў. Чаго б я чакаў? Я б чакаў бы такой сумленнай размовы, што за гэтыя 5 гадоў адбылося, дзе былі памылкі, дзе былі паразы, а дзе былі поспехі і дасягненні. Гэта адзін бок, а другі гэта якраз анансаванне плану, а што мы робім надалей. І я б тут прапанаваў бы, каб тыя, хто прыедзе ў Варшаву, каб яны прынеслі з сабой і кавалачак сваёй асабістай адказнасці. Бо у нас сёння сітуацыя чым прынцыпова адрозніваецца ад 2020 года. Вот я звяртаюся і да нашых гледачоў. Для мяне яна ў наступным. Вось калі да 2020 года, калі я сустракаў 10 нашых прыхільнікаў, кавярні там, на заправцы, дзе-небудзь там на летніку, яны задавалі прыкладна адно і тое ж пытанне. Спадар Анатоль, ну калі ўжо вы, і далей ішло штосьці зробіце там, рэжым скінеце там, візаў больш зробіце для нас і гэтак далей. А ў 2020 годзе, а я штодня быў на вуліцы з людзьмі, я адчуў іншае. Спадар Анатоль, глядзіце, што мы зробім. Глядзіце, колькі нас многа. Змянілася толькі адно слово. Ці вы, ці мы. А вось зараз, на жаль, у 25-м годзе ўсё зноў зводзіцца, калі вы. У нашай сітуацыі больш за ўсё гэта Ціхановская. Калі вы зробіце гэта, калі вы зробіце гэта, калі вы дадзіце нам вось гэта. Вот гэта найвялікшая праблема. Таму для мяне важна, з чым прыедуць дэлегаты, і яны скажуць, а што выйдзе да мікрафон, і што я, Анатоль Лябедзька, зраблю, што я там, адзін, другі, трэці, што я зраблю, і каб мы дзесьці гэта зафіксавалі. Бо каб не атрымалася, што праз год, сабраліся мы ў Варшаве, і што? Але пачынаецца і што адказ на пытанне, і што я зрабіў вось за гэты год. Узяць на сябе нейкія абавязкі, персанальныя. Вот для мяне гэта было такім добрым вынікам канферэнцыі «Новай Беларусі», бо узгадваю зараз таксама мерапрыемства важнае, калі дыяспара сустрэлася ў Варшаве. Ну, прабачце, не буду называць прозвішчы, выбегаюць да мікрафона і говорять, як маё сэрца абліваецца там боллю за палітвязняў. Прыходзіць у працоўную групу, дзе абмяркоўваецца, што мы можам зрабіць па палітвязнях, і так, прабачце, калупаецца пальцам у зубах і поўная абыякавасць да тэмы, якая абмяркоўваецца. Зноў уключаецца эфір, выбегае да мікрафона, і зноў яго сэрца крывёй абліваецца. Вось, каб не было гэтага такога двайных нашых паводзінаў. Давайце, натуральна, што там Ціхановская нясе большую адказнасць за ўсё, бо яна лідар, ну так атрымалася, але давайце і мы будзем браць нейкую персанальную адказнасць за тое, што адбываецца, і будзем гаварыць, а што я, канкрэтны чалавек, магу зрабіць.
Супер. Вось у У мяне меня до такое гэтага бачанне. пытання, спадар Анатоль. Вось вы рыхтуецеся да гэтай канферэнцыі. Асабіста вы выходзіце да мікрафону. Вашая асабістая прапанова, што канкрэтна вы можаце зрабіць, каб змяніць нашу сітуацыю і якую адказнасць асабіста вы на сябе гатовы ўзяць? Ну, глядзіце, у мяне ўжо такі ёсць досвед, я нават ролик выпусціў. Вот я якраз гэта зрабіў на канферэнцыі дыяспаральнай. Я туды выйшаў і мне сказалі напрыканцы, што вынікам нашай працы гэта 100 прапаноў, якія зафіксаваны. І там было 4 маіх прапаноў. Прайшоў час, я запісаў ролик і сказаў, што я зрабіў па гэтых канкрэтных прапановах. Яны датычыліся на адно толькі прывяду, бо каб час эканоміць. Я думаю, што важным вартым зараз паглядзець на сетку па аздараўленню чарнобыльскіх дзяцей, якая была вельмі эфектыўная. Я вось недавно сустракаўся з спадарняй Грушавой у Берліне, і яна сказала, што там 500 000 дзяцей прайшло праз гэтае аздараўленне, а гэта было не толькі аздараўленне, але і адкрыццё свету для многіх беларусаў. У тым ліку Ціхановская прайшла праз такую праграму. Дык вось паглядзець, як мы можам гэта выкарыстаць для аздараўлення дзяцей палітвязняў, дзяцей добраахвотнікаў. І я гэта агучыў, але я пасля гэтага быў у Гішпаніі, быў у Нямецчыне, сустракаўся як з прадстаўнікамі беларускай дыяспары, так з прадстаўнікамі дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь, і мы размаўлялі, ці можам мы якраз пераарыентаваць вот гэтую сетку. Гэта не проста. На восень ладзім, паспрабуем зладзіць сустрэчы вот з гэтымі ініцыятывамі, дыяспарамі, з палітыкамі, і калі гэта спрацуе, я скажу, окей, я не толькі там агучыў нейкую добрую ідэю, яна мне добра падаецца і сёння, але мы яе і рэалізавалі. Альбо, напрыклад, другі пункт, які я тады агучваў, нават не я там пачуў, што добраахвотнік наш, адзін добраахвотнікаў сказаў, што было б варта сустрэцца з парламентарыямі ў сейме Літвы і абмеркаваць статус добраахвотнікаў. Я арганізаваў такую сустрэчу. І Калашко быў, гэта менавіта ён агучыў на гэтай сустрэчы, яго была магчымасць выступіць, ён агучыў, ее далей папрацягвае, то бок, сказаў і зрабіў. І у мяне так вот 4 такія пункты. Таму ёсць у мяне загатоўкі, не буду раскрываць, з чым я з новымі выйду, але я дакладна гэта агучу, пасля зраблю 1 ці, можа, 2 ролики, дзе я асправаздачуся. Хтось скажа, мне не патрэбна твоя справаздача, Лебедзька, окей, але я зраблю справаздачу перад самім сабой і зраблю яе публічнай. Я прапанаваў вось гэта, я паспрабаваў зрабіць вось гэта, так у мяне атрымалася, так мяне не атрымалася. Калі гэта стане такой некай эстафетай, я буду толькі рады, што такая ініцыятыва, яна реально будзе карысная. Яна можа зменшыць колькасць выступаў каля мікрафонаў, падвысіць адказнасць, але мне падаецца, што так трэба ісці. Гэта адзін з шляхоў, па якому я прапанаваў ісці да гэтай канферэнцыі і пасля яе. Арганізацыя самой прэс-канферэнцыі, вось гэтай самой канферэнцыі Новай Беларусі, так, вось тыя прапановы, якія вы сёння агучваеце, яны вельмі такія, добрыя, вартыя. Я думаю, што шмат каму ўжо надакучыла проста слухаць нейкія там плачы пра нашу радзіму, пра Беларусь, як усё дрэнна, якія мы беларусы там усе няшчасныя, так. Можа, вось вашы прапановы маглі б стаць ключом увогуле, так, вось проста без прапаноў на канферэнцыю не прыходзь. Можа быць такое? Ці гэта ўжо дыктатура пачынаецца? Гэта ўжо залішняе, але я думаю, што варта сказаць, што падумайце над гэтым. І я думаю, што кожны, хто прыедзе туды, ён будзе не толькі сваім голасам гаварыць, але і гаварыць, як мінімум, там, сваіх родных блізкіх, свайго танчэння. Многія будуць прадстаўляць арганізацыю. То я думаю, гэта пасільная задача, калі вось, можа, паслухае хто і нашу перадачу і скажа, окей, давай, і мы зробім, прыедзем з такой ініцыятывай і гатовы яе агучыць. То бок, падляжачы камень вада не цячэ. Я, акрамя ўсяго іншага, падчас канферэнцыі зраблю справаздачу, вот я з гэтага пачынаў, таму што калі-нікалі, магчыма, ўжо ў допісах да нашага эфіру там з'явіліся, а чаму гэта не так, а чаму гэта не так. Вось я магу адказваць за 2 накірункі дзейнасці. Гэта
парламенцкая супраца, я зраблю справаздачу, што зроблена за гэтыя 5 гадоў намі, а таксама тое, што называецца пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі. Так, гэта так праекты для палітычных аптымістаў, якія вераць у новую Беларусь, але я скажу, што мы зрабілі для таго часу, калі Лукашэнкі не стане, а заўтра мы прачынаемся і нам гавораць: ну давайте кіруйце краінай. Дык вось нам ёсць што прапанаваць і сказаць пра гэта. Так што я справаздачуся дакладна і заклікаю гэта рабіць усіх тых, хто прадстаўляе нейкія ініцыятывы, хто мае нейкую пасаду, максімальна гэта зрабіць, а потым дзесьці зафіксаваць гэта і зрабіць, ну можа, ну такі агульны стэнд тых прапаноў, якія былі агучаны, ну персанальна. Мне вот падабаецца у амерыканцаў, калі кангрэсмен выходзіць з нейкай ініцыятывай, то там не просто закон з'яўляецца, а закон, напрыклад, Сміта, там, акта падтрымцы дэмакратыі. Канкрэтна Сміт, каб потым выбаршчык бачыў, хто ініцыяваў гэты закон і як ён адбіўся там на яго дабрабыце, там, на нейкіх выніках. Вот такім чынам. І мы хай будзем агучваць там прапанова, там, Вячоркі, прапанова там Добровольскага, прапанова там Ягорова, там Кавалеўскага і гэтак далей. Дзякую. Вось вы кажаце пра тое, што думаеце пра тое, як там жыць далей, калі Лукашэнкі ўжо не стане. Шмат хто задумваецца над гэтым пытаннем, але тут пытанне ёсць у часе. Я думаю, што яно, у прынцыпе, вельмі актуальнае, вельмі важнае. Гары Дэвідсон пытаецца: пытанне да госця, а што будзе з Беларусю, калі Украіна прайграе вайну? Калі Украіна прайграе вайну, это азначае, што прайграе кожны беларус, які хоча жыць пры дэмакратыі, а не пры дыктатуры. Гэта наша будзе параза. Таму так, 100%. І таму, напрыклад, вот літаральна на днях Святлана Ціхановская звярнулася да прэзідэнта Зеленскага і да Стэфанчука з просьбай навялікшай, каб як мага хутчэй быў прыняты закон аб добраахвотніках, змену гэты закон, якія кардынальна мяняюць статус беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Это для таго, каб мы не прайгралі, каб чапляліся за перамогу так, як яшчэ можна, захоўваюцца такія магчымасці. Гэта параза будзе наша. Дзякуй вялікі. Я бы хацела агучыць вынікі апытанкі, якую мы праводзілі падчас эфіру. Ці верыце ли вы, што перамовы з рэжымам магчымыя? Не. Так адказалі 68% нашых слухачоў і так 15%. Вось такія вынікі. Ці можаце вы неяк пракаментаваць? Ну, гэта супадае з маім падыходам, з маім аналізам, з маёй рэтраспектывай. Я думаю, што сам факт перамоваў, ён застаецца і большым нават, але вынік перамоваў, на вялікі жаль, як мы бачым, як падказвае досвед, ён вось такі. Пакуль рэжым застаецца з кантрольным пакетам улады ў Беларусі, у яго застаецца магчымасць на нейкім этапе сказаць стоп і остановиться. Таму я тут таксама невялікі аптыміст, але веру вот у што. Нам патрэбна думаць над стварэннем такой вялікай коаліцыі па Беларусі. Вот як Зеленскі стварае там коаліцыю самалётаў, коаліцыю танкаў, нам патрэбна ствараць такую еўраатлантычную коаліцыю па Беларусі як незалежнай еўрапейскай краіне. Гэта вельмі важна. І я разумею, што перш, можа, чым нехта задумаецца пра гэта, трэба 100 разоў паўтарыць у розных кабінетах высокіх, еўрапейскіх і амерыканскіх. Але нам патрэбна такая коаліцыя. Без такой коаліцыі мы не выйдзем на перамовы. Вось калі б яна рэальна сёння была, і яны падпісаліся пад тым і сказалі, што Трамп выйшаў і сказаў: не будзе таких-то дзеянняў, вот вам 100% там пошлінаў. Еўрапейцы выйшлі і говораць: калі вы гэта зробіце, то у вас будзе там не 3 мільярдаў на рэформы, а мы даём 20 мільярдаў на рэформы, каб яны былі менш балючыя і больш паспяховыя. Але такое магчыма толькі тады, калі вот будзе зафіксавана гэтая коаліцыя, яна будзе зафіксавана як факт, магчыма, там і на паперы. Пакуль мы далёка да гэтага, і тут, конечно, час не вельмі спрыяльны, але тым не менш, калі вы не ставіце вельмі амбітныя мэты, то вы да іх і не дойдзеце.
Дзякуй вялікі. На жаль, час наш ужо скончыўся. 31 год перамоваў з Лукашэнкам. Дзе вынікі? Так гучала тэма сённяшняга эфіру. Мы таксама паразмаўлялі пра будучую канферэнцыю Новай Беларусі, на якую прыходзьце, калі ласка, са сваімі прапановамі і ідэямі. Я падтрымаю тут спадра Анатолія Лябедзьку, які быў сёння госцем нашага эфіру. А для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Дзякуй. Дзякуй.